Пра тое, што Беларусі патрэбны мір і згода гавораць усе і простыя людзі і кіраўнікі рэлігійных канфесій, нават Александр Лукашенко. Але ўсе разумеюць, што для згоды павінен быць зроблены першы крок. І гэта вызваленне тых, хто апынуўся за кратамі за свае палітычныя погляды. Ці гатовы Александр Лукашенко пайсці на палітычную амністыю? Гэтую тэму мы будзем абмяркоўваць сёння. Я Святлана Калінкіна, госць студыі палітычны аглядальнік Ігар Ільяш, у якога асабістая гісторыя звязаная з палітзняволенымі, бо за кратамі ягоная жонка, наша калега, журналістка Белсату Кацярына Андрэева. Вітаю вас, Ігар. Вітаю. І маё першае пытанне да вас усё ж такі не як да мужа палітзняволенай, а як да палітычнага аналітыка. Шмат знакаў на тое, што палітычная амністыя можа быць, але аналітыкі падзяліліся. Адны лічаць, што гэта крок, які абдумвае Александр Лукашенко, а іншыя кажуць, што ні ў якім разе яшчэ гандаль за лёс палітзняволеных не скончыўся, яшчэ шмат пытанняў Лукашенку трэба вырашыць з захадам. Вось вы да якога лагеру належыце? Я думаю, што я адношуся да скептыкаў хутчэй. Я думаю, што першае за ўсё мы павінны зразумець, што маецца на ўвазе пад палітычнай амністыяй. Проста вызваленне шэрагу палітзняволеных, так, гэта магчыма. Фактычна мы гэта бачылі і восенню, калі некалькі палітзняволеных васкрасэнскія прадстаўнікі пандадок, шкляраў былі вызвалены. Але наколькі гэта паўплывала на сітуацыю ўнутры краіны і па-за яе межамі? Ніяк. Відавочна, што выпускаліся толькі тыя людзі, якія, на думку Лукашэнка, не ўяўляюць нейкай небяспекі для яго. І калі мы кажам пра нейкі паўтор гэтай сітуацыі, можа быць больш маштабны, калі выпусцяць больш людзей з турмаў, так, гэта магчыма. Але сёння сітуацыя такая, што за кратамі знаходзіцца лічба палітзняволеных уже набліжаецца да 200. Плюс каля 1000 крымінальных справаў за пратэсты і за выбарчую кампанію. І гэтыя людзі таксама ў перспектыве будуць прызнаныя палітзняволенымі. І я абсалютна не веру, што вось вся гэтая колькасць людзей, больш за 1000 чалавек, яны будуць вызвалены. Тым больш будуць вызвалены такія асобы, якія непасрэдна з'яўляюцца палітычнымі апанентамі Лукашэнкі, такія як Бабарыка, Калеснікава, Статкевіч, Севярынец, то бок фігуры менавіта палітычныя. Бо сярод палітзняволеных ёсць шмат людзей, якія фактычна трапілі пад рэпрэсіі выпадкова, як той жа, каго мы згадывалі, прадстаўнікі пандадок або шкляраў, гэтыя людзі, якія нельга лічыць там палітычнымі апанентамі ці нават апазіцыі. Проста яны аказались не ў тым месцы, не ў той час. Але ад Лукашэнкі патрабуюць вызвалення ўсіх. Ён ужо адзін раз згуляў тое, што не разумее патрабаваннем, вось як мы ведаем з нядаўнага ягонага інтэрв'ю, дзе ён тлумачыў сваю сустрэчу ў СІЗА з палітзняволенымі. Ён сказаў, Расія патрабавала дыялогу, дык я і паехаў у СІЗА пагаварыць. Вось ён згуляў у такую дурню, нібыта вось ён быў дыялог, іх прывялі да мяне ў камеры, з камераў я іх выслухаў. Ці атрымаецца ў другі раз вызваліць тое самае, вызваліць такіх стрэлачнікаў, будзем казаць, і застануцца за кратамі тыя, хто сапраўды мае перспектывы ў палітыцы? Я думаю, так, гэта цалкам магчыма, што мы ўбачым пэўны паўтор падзеяў восені, толькі можа быць больш маштабны. Я упэўнены сапраўды, што сярод атачэння Лукашэнкі ёсць людзі, якія падштурхоўваюць яго для такой істотнай імітацыі адлігі, да нейкіх істотных крокаў па наладжванню дыялогу і ўнутры грамадства, і з захадам, за еўразвязам. Але я ўпэўнены, што пакуль яны не могуць пераканаць яго ў гэтым. Для таго, каб правесці такой паўнавартасны і эфектыўны гандаль палітвязнямі, які мы бачылі, напрыклад, у 2015 годзе або 2008 годзе, для гэтага, па-першае, патрэбна, каб склаліся пэўныя вонкавыя ўмовы. Тады ўсё ж была сітуацыя, калі моцнае супрацьстаянне Захада і Расіі, была вайна, і тады вось Лукашенко мог выкарыстаць гэта ў сваіх мэтах і выпусціць палітзняволеных, і такім чынам змяніць стасункі з Захадам. Цяпер сітуацыя абсалютна іншая. Ён разумее, насамрэч, якой электаральнай
сітуацыі ён знаходзіцца, ён разумее гэты запыт на пратэсты, але і таму я думаю, ён будзе працягваць рабіць стаўку якраз на тэрор. І першыя падзеі гэтага года, гэта фактычна першае яго з'яўленне пасля навагодніх святаў, гэта сустрэча з генпрокурорам шведам, дзе фактычна была анансаваная працяг рэпрэсій, іх пашырэнне, паглыбленне. Это фактычна было сказана наўпростава. Потым быў ягоны выступ на Раство ў царкве, дзе ён пры мітрапаліце таксама казаў, што вось нельга дапусціць гэтых пратэстаў, каб яны хадзілі па дварах. То бок гэта відавочна, ён зараз робіць стаўку відавочна на працяг тэрору. Але першы крок вызвалення палітзняволеных, ён можа якраз такі быць, супакоіць крыху сітуацыю. Ён можа вывесці сітуацыю ў сапраўдны дыялог, і ён можа стаць такім сапраўды крокам для таго, каб пратэсты хаця б на нейкі час спыніліся. Так, я думаю, што гэта сапраўды магло б мець такі эфект, але я думаю, што Лукашенка ў гэта не верыць. Але ж ён кажа, што там не шмат людзей супраць яго, і ён настойліва гэтую думку праводзіць. І многія лічаць, што ён не ведае рэальнай сітуацыі сапраўды. Ён проста шчыра лічыць, што большасць у Беларусі за яго. Так, можа, не 80%, але каля 50%. І таму вось так упарта трымаецца за сваю пасаду і за сваю пазіцыю. Не, я думаю, Лукашенко хлусіць, ён выдатна разумее электаральную сітуацыю на дадзены момант, выдатна разумеюць ягоныя спецслужбы, усе гэтыя апошнія заявы насамрэч жорсткія, яны якраз пра гэта і сведчаць. І той жа выступ на горадне Азоце Терцеля якраз сведчыць пра тое, што у спецслужбы ёсць уся інфармацыя, як можа развівацца сітуацыя, як можа, што трэба чакаць, в прынцыпе, і новай хвалі пратэстаў, якая можа быць не менш магутнай, чым у жніўні мінулага года. Я думаю, ён все гэта цудоўна разумее, і менавіта таму лічыць, што вось нейкі паўнавартасная спроба дыялога, паўнавартасная спроба адлігі, правесці нейкую адлігу, гэта вельмі для яго рызыкоўна. Больш за тое, ён мог бы пайсці на гэты крок, рызыкнуць, але для гэтага патрэбна ўсё ж быць на 100% палітыкам. А я лічу, што Лукашенка узора 2020 года, 2021 года гэта ўжо не палітык. За гэты час ён не правёў ніводнага удалага палітычнага рашэння, удалага кроку, все яны былі катастрафічныя. Калі ў яго нешта і атрымліваецца, то толькі праз тэрор. А гэта не рашэнне палітычнае выключна. Любы палітык, нават самы крывавы і жорсткі, ён камбінуе вось гэтыя метады. Не толькі пуга, але і пернік, як кажуць у народзе. Не толькі тэрор, але і нейкія камбінацыі, нейкая адліга, нейкая спроба дамовіцца, прынамсі, з часткай незадаволеных. Нічога гэтага за ўвесь гэты час Лукашенко не дэманстраваў. Я думаю, што ён вычарпаў сябе як палітык, і для такого моцнага, сапраўды моцнага, гэта быў бы моцны крок, спроба дыялогу цяперашняй сітуацыі, спроба палітычнай амністыі паўнавартаснай, ён проста не здольны. Візіт у Мінск кіраўніка міжнароднай федэрацыі хакея, ён быў скандальным, але пасля прагучала ад самого Рэнэ Фазеля важная думка, што ён высунуў умовы для правядзення чэмпіянату ў Мінску, і ў тым ліку фігуруе вызваленне палітзняволеных. І нібыта Александр Лукашенко пагадзіўся. Хто хлусіць? Я думаю, што можа быць і ніхто і не хлусіць у дадзеным выпадку, бо зноў жа трэба разумець, што яны мелі кожны на ўвазе. Бо частку палітзняволеных, як я ўжо казаў, цалкам магчыма мы ўбачым вызваленымі ў бліжэйшы час. Сапраўды, тых, каго лічыць Лукашенко не, як он кажа, не здраднікамі, а проста апазіцыі, то бок такіх людзей, якія не ўяўляюць, на ягоную думку, для яго небяспеку. Так цалкам магчыма, што якраз у кантэксце чэмпіяната свету, каб ўсё ж павысіць свае шансы на гэта, ён пойдзе на іх вызваленне. Але на вызваленне ўсіх палітвязняў на гэта дакладна не пойдзе, і цана не тая. Каб вызваліць всіх палітвязняў, гэта не той гандаль, які яго зацікавіць, каб толькі атрымаць чэмпіянат свету, ён захоча нешта большае за гэта.
Ну, тады пра цяжкавікоў палітвязняў. Вось днямі з'явілася інфармацыя, што Віктар Бабарыка вылучаны дэлегатам на ўсебеларускі народны сход. Яна не пацвярджаецца, але і не абвяргаецца. Вось як вы паставіліся да гэтай навіны? Што яна можа азначаць? Ну, я думаю, што ўсё ж яго не дапусцяць, натуральна, да ўдзелу ў сходзе. Але ну трэба разумець, што канешне фігура Бабарыкі яна мае яшчэ такі важнае значэнне ў кантэксце стасункаў з Крамлём, бо сапраўды была інфармацыя, што яшчэ ў верасні, калі Лукашенка лётаў у Сочы, яны размаўлялі ў тым ліку з Пуціним пра асобу Бабарыкі. І гэта паказальна, што вось гэтая сустрэча ў СІЗА КДБ яна адбывалася якраз фактычна пераважна з камандай Бабарыкі-то. Там быў Ціхановскі, але ўсё ж большасць з іх это людзі, якія былі звязаныя з Бабарыкай і сам асабіста Бабарыка. Таму я думаю, што Пуцін прынамсі прагаварваў пра гэтую думку, што калі вось ўсё ж дэманстраваць дыалог, праводзіць нейкія канстытуцыйную рэформу, пра што Масква кажа ўвесь час, то ўсё ж патрэбна, каб была інтэграваная ў новую палітычную мадэль хтосьці з апазіцыі. І тыя людзі, пры гэтым тыя людзі, якія маюць якія в прынцыпе лаяльна ставяцца да Масквы, для якіх Масква ставіцца лаяльна. Ну відавочна, што Бабарыка, які ўзначальваў доўгі час Белгазпромбанк, для Масквы такая фігура, на якую яны пагадзяцца, каб ён быў вызвалены, каб менавіта праз стасункі з ім выбудоўвалася гэты дыалог умоўны. Але калі сапраўды гэтае вылучэнне адбылося, гэта з боку Масквы такі каталізатар для Лукашэнкі? Так. Это такая правакацыя? Я думаю, што гэта, безумоўна, яго да гэтага падштурхоўвае Масква, безумоўна. Пра гэты гаворкі, пра канстытуцыйную рэформу і дыалог яны вяліся са жніўня, і пра гэта ўсё паўторы пра гэта гучаць і гучаць. І тыя, напрыклад, дакументы з адміністрацыі Пуціна, якія апублікаваў інсайдер нядаўна, якраз сведчаць пра тое, што Крэмль сапраўды зацікаўлены ў тым, каб была пэўная трансфармацыя беларускай палітычнай мадэлі, і яны б хацелі, каб там было больш людзей, на якіх можна было разлічваць, а сама мадэль была больш прадказальная. Адзін з варыянтаў, я думаю, якраз разглядаецца гэта увядзенне ў гэту палітычную мадэль фігуры кшталту Віктара Бабарыкі. Хаця, я думаю, што якраз па гэтым пункце Лукашенко будзе да апошняга змагацца і не пойдзе на нейкія саступкі, бо для яго гэта галоўны зараз палітычны апанент. Гэта вынікае з таго, што адбылося ў 2020 годзе гэтай палітычнай кампаніі прэзідэнцкай. Апошняе пытанне. Пра таго ж Віктара Бабарыку была інфармацыя, што ён даўно мог бы быць вызвалены з СІЗА, каб пагадзіўся з'ехаць з Беларусі на Кіпр. Пра тое, што вось Александр Лукашенко выштурхоўвае сваіх апанентаў за межы Беларусі, і гэта з'яўляецца умовай вызвалення, недаўна напісаў і Сергей Ціхановскі ў лісце з СІЗА, што яму гэта прапаноўвалі. Вось, па-вашаму, такі сцэнар вызвалення можа на дадзены момант быць выкарыстаны, ці ўжо не, бо за межамі Беларусі моцная праца супраць Лукашэнкі і ягонага рэжыму? Я думаю, што цалкам можа быць выкарыстаны такі метад, бо гэта будзе укладацца ў канцэпцыю, кантэкст прапагандысцкі, бо ўсе ворагі Беларусі яны знаходзяцца за мяжой, тут не жывуць і гэтак далей. Усё гэта пройскі захада. Гэта будзе цалкам лагічна, і я не думаю, што будзе разглядацца пытанне, што гэта неяк пагоршыць сітуацыю па-за межамі Беларусі, яны ўзмацняць ціск пры дапамозе Бабарыкі, бо і так сітуацыя вельмі цяжкая, і іх складана уявіць сябе, што гэта можа неяк пагоршыць сітуацыю. І тым больш галоўнае, што яны не ў Беларусі. Для Лукашенка гэта ўсё ж пытанне нумар адзін. Ну што ж, дзякуй за размову. Калі тэрарысты бяруць закладнікаў, то за гэтымі падзеямі сочыць увесь свет і абураецца ўвесь свет. Палітзняволеныя – гэта закладнікі беларускага рэжыму. Закладнікі асабіста Александру Лукашэнку. Таму давайце пра гэта памятаць. Я Святлана Калінкіна, госцем размовы быў Ігар Ільяш, і сустракаемся на Белсаце.